Прывітанне, з вами Михаил Волчак і вы глядзіце лекцыі «Практычная сацыятэхніка». У іх я размаўляю пра супольнасці, з'явы, якія адбываюцца ў супольнасцях. Супольнасць – гэта жывы арганізм, які мае свой пачатак і свой канец. І пра ўсё, што паміж гэтым пачаткам і канцом, я спрабую разглядаць у сваіх лекцыях. Глядзіце, слухайце і карыстайцеся. Ось, сёння я працягваю лекцыю памятаеце лекцыю «Тэхнакратычны і арганічны падыход». Ось тады мы закранулі вось гэтыя две з'явы, але глыбока не пагружаліся. Ось гэта лекцыя будзе з такім большым пагружэннем. Яна называецца «Як адрозніць супольнасць ад несупольнасці». Але ёсць больш практычная, такая вось не толькі тэарэтычных кшталтаў, што супольнасць, што несупольнасць, а ёсць больш практычная частка, гэта як знайсці супольнасць, да? Калі вы шукаеце сабе пэўны калектыў, да, у якім хочаце удзельнічаць, як яго знайсці. Да? Вядома, ёсць такія бачныя з'явы, як транслятары, і вы трапляеце на транслятар і падаецца: о, класна, гэта выстава, не ведаю, роботаў, не ведаю, нейкі кінафестываль, да? Ось, і вам падаецца: о, да, я вось тут хачу быць удзельнікам. Канешне, вы можаце трапіць і стаць валанцёрам, да? Ось, якога-небудзь кінафестываля ці выставы роботаў, да? Ось. Але тут пытанне больш складанае, да? Калі мы хочам ужо удзельнічаць, прысвячаць свой час, частку свайго жыцця і неяк ствараць сваю ідэнтычнасць, да? Ось тут трэба больш уважліва глядзець. І ў гэтай лекцыі мы пройдземся па тых характарыстыках, якія вам дапамогуць зразумець, ці ў супольнасці вы, ці не ў супольнасці. Да, яшчэ памятаем, да, што супольнасць звычайна характарызуецца павышэннем сваёй эмансіпацыі, павышэннем сваёй аўтаноміі і суб'ектнасцю. Да, як бы суб'ектнасць таксама яна не існуе на пачатку, яна з'яўляецца і фарміруецца ў працэсе жыцця супольнасці. Вось, паехалі. Я буду карыстацца канспектам, каб ўсё паслядоўна і нічога не прапусціць. Значыць, першая, самая галоўная розніца паміж супольнасцю і несупольнасцю – гэта дынамічнасць і статычнасць. Да? Ось, дынамічнасць і статычнасць. Што такое? Да? Супольнасць – гэта жывы арганізм, які перажывае розныя этапы жыцця на працягу да свайго вось гэтага перыяда адмеранага. Я адміраю 3,5 гады, дарэчы, да? Вось, пра гэта можна даведацца ў лекцыі, ці па спасылцы ніжэй. Атрымліваецца што? Што на працягу гэтых 3,5 год адбываюцца такія кардынальныя змены супольнасці. Ад з'яўлення пераходнага ўзросту, росту, да, зрэласці ўзнікае пасля нейкі надлом, старасць і знікненне. Да? І ў кожным з гэтых этапах мяняецца, штосьці мяняецца пастаянна. Да? Можа мяняцца, напрыклад, нейкае самакіраванне. Да? Яно адрозніваецца на пачатку ад таго, што мы маем у канцы. Гэта першае. Да? Вось, у несупольнасцях звычайна такой вось дынамікі няма. Да? Там ёсць пэўная такая вось статыка, да? Пэўная такая прадказальнасць. Далей. Што мы далей разглядаем? Далей мы разглядаем пра самавызначэнне. Мы памятаем, што самавызначэнне – гэта працэс, які пастаянна існуе з супольнасцю. Да? Ён узнікае і ў самым калектыве, на калектыўным узроўні, і для кожнага удзельніка ён таксама ўзнікае. Прычым, перасамавызначэнне можа з'яўляцца шмат разоў. Гэта не адзіная з'ява. Всё, я адзін раз вызначыўся, я стаў, і як бы я там заўсёды ў адной ролі, у адным месцы, да, і ў адным дзеянні. Не, можа змяніцца сітуацыя, дзеянне можа змяніцца. Можа з'явіцца, пашырыцца роля, ці звузіцца роля. Да? Можа месца змяніцца. Магчыма, я хачу стаць частка ядра, да, асновай гэтай супольнасці. А можа, мне дастаткова быць у прыхільніках, да, нейкі час. Вось гэта ўсё вельмі дынамічна, і яно рэалізуецца праз самавызначэнне. Такой з'явы ў гэтых несупольнасцях няма. Дарэчы, я не прывёў прыклады несупольнасцяў. Ну, магчыма, вы здагадаліся. Калі вас вядуць у школу першы раз, да, і вы становіцеся часткай, не ведаю, першы А ці першы Б клас, вы становіцеся часткай
несупольнасці, вы часткай нейкага калектыва становіцеся, у які вас прывялі, і вы там не вызначались. Хачу быць вучнем, хачу быць у першым Б, а не В класе ці А, да? Вось, хачу вывучаць штосьці. Не, вам прапануецца, і вы як бы ідзіце па гэтай сцежцы, да? Такіх з'яваў насамрэч шмат, напрыклад, калектыў працоўнікаў нейкіх вытворчага прадпрыемства, да? Вось, ці гэта можа быць, напрыклад, удзельнікі спаборніцтваў, да? Сабраліся, напрыклад, пабегалі і разышліся, да? Вось, група в універсітэце таксама, але там ужо прысутнічае частковае самавызначэнне, да? Таму што студэнт можа абраць: я хачу быць фізікам, я хачу быць хімікам, ці я хачу займацца камп'ютарнай навукай, да? Там ужо частковае самавызначэнне прысутнічае. Але поўнага няма самавызначэння, да? Таму што роля прадвызначана, месца і нейкі рух па гэтай сістэме, да? Ён такой больш статычны, ён скаланы, да? У супольнасцях, як правіла, поўнае самавызначэнне і прысутнічае на працягу, яно як бы пастаянна ўзнікае, да? Нават калі вы, падаецца, ўжо самавызначыцеся, зноў, да? Вось такога ў несупольнасцях няма. Канешне, калі вы трапілі ўжо ўнутр. Далей, ядро, удзельнікі, да? У супольнасці зусім іншы як бы падыход, да? Вы заходзіце у супольнасць і пытаеце: а хто там як бы вось галоўны, ці хто там самы значны, ці з кім я магу размаўляць. І гэта вызначаецца вось па нейкай колькасці сувязяў, з кім у вас атрымліваецца наладзіць. Вы бачыце, хто найбольш актыўны, хто найбольш прадуктыўны у калектыве, і то там ядро, да? Удзельнікі таксама. У несупольнасці там прысутнічаюць такія паняцці, як, напрыклад, супрацоўнік, да, ці стажор, да, якія наймаюцца па нейкай дамове, да? Вось, і там працуюць, выконваюць спіс абавязкаў, які напісаны, прадвызначаны. Далей пра дамінацыю, да? Супольнасць гэта пра этычнае, нават калі у суполцы ніхто не размаўляе пра каштоўнасці, супольнасць як бы перапоўнена каштоўнасцямі, да? Кожнае дзеянне, кожны нейкі там паварот у супольнасці — гэта каштоўнасныя выбары, да, якія робяцца ці калектывам, ці індывідуальна. Вось, у фармальным калектыве там дамінуе не этычнае, там дамінуе юрыдычнае, да? Вось, вы падпісваеце дамову, у вас ёсць правы і абавязкі, вам могуць там нейкія пеналці, зрабіць нейкае пакаранне, напрыклад, знізіць заробак і гэтак далей. Вось гэта таксама важны момант, да? Што юрыдычнае у несупольнасцях дамінуе юрыдычнае. Вядома, там можа быць і этычнае таксама, я не выключаю гэта, але вось менавіта пра дамінацыю, да? Вось, пра арганізаванасць. Суполка характарызуецца арганічнай арганізаванасцю, да? Арг-арг. Вось, а несупольнасць фармальнай. Што гэта значыць? Гэта значыць, што хутчэй за ўсё у несупольнасці будзе апісана структура на нейкіх дакументах. Мы памятаем пра гэта юрыдычнае дамінаванне, да? Ці будзе прадвызначана нейкай там, не ведаю, хаця традыцыя, нейкімі дакументамі, як правіла, да? Вось гэта фармальнасць, да? Ёсць нейкі фармальны там дырэктар, начальнік ці менеджер і гэтак далей. Вось, у супольнасці, вядома, там таксама вы заўважыце, хтосьці больш актыўны, хтосьці больш значны, хтосьці менш значны. У супольнасцях таксама ёсць іерархія, яна не значыць, што там палатно, да, гарызантальнае. Вось, але вось гэта апісанасць, да, і структура, яна ўзнікае ў супольнасці арганічна. Вось, і нарэшце, да, вы як бы супольнасць будзеце адрозніваць перш за ўсё па ключавых слоў, па слоўніку. Узгадаем тэму слоўнікі, да, якія выкарыстоўваюцца, да, там аснова, хто з'яўляецца там галоўным, якія каштоўнасці, дзеянні, вось, якая лакацыя, гэта слоўнік супольнасці, да, а слоўнік несупольнасці, там будзе так: лаяльнасць, бренд, я нават чытаю как-нибудь, прадукты, персанал, тавар, менеджер, працэсы, праекты, ці ніша, да, ніша, захапіць нішу на рынку. Вось, гэта тое, што я хацеў сказаць пра адрозненне, да? Навошта гэта адрозніваць? Каб знайсці супольнасць сабе. Другое, каб будаваць стасункі, да? Таму што з супольнасцю будаваць стасункі ці з несупольнасцю — гэта розныя два падыходы, нават больш падыходаў, розныя стратэгіі, і розныя вынікі. На гэтым усё, працягнем у наступных лекцыях.